станцыяй Брэст, паўднёвы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – машынабудаўнічы завод. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 51А. Прыпынак – машынабудаўнічы завод. Наступны прыпынак – мікрараён паўднёвы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – мікрараён паўднёвы. Прыпынак – мікрараён паўднёвы. Наступны прыпынак – Санта-54. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Санта-54. Прыпынак – Санта-54. Наступны прыпынак – 4-й форт. Прыпынак – 4-й форт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – медыцынскі цэнтр. Прыпынак – медыцынскі цэнтр. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – вуліца Маслава. Прыпынак – вуліца Маслава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Ковельская шаша. Прыпынак – Ковельская шаша. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – вуліца Мытная. Прыпынак – вуліца Мытная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – мікрараён Зарэчны. Прыпынак – мікрараён Зарэчны. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – новыя. Прыпынак – новыя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Грыбаедава. Прыпынак – Грыбаедава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Сальнікава. Прыпынак – Сальнікава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Махновіча. Прыпынак – Махновіча. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – гасцініца Беларусь. Прыпынак – гасцініца Беларусь. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – бульвар касманаўтаў. Прыпынак – бульвар касманаўтаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Гогаля. Прыпынак – Гогаля. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – універсітэт. Прыпынак – універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – цэнтральны рынак. Прыпынак – цэнтральны рынак. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Міцкевіча. Прыпынак – Міцкевіча. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Рэспубліканская. Прыпынак – Рэспубліканская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Баброва. Прыпынак – Баброва. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Карасёва. Прыпынак – Карасёва. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – вуліца Чарнянская. Прыпынак – вуліца Чарнянская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – аўтабаза сувязі. Прыпынак – аўтабаза сувязі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – вадаканал. Прыпынак – вадаканал. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – гарадская. Прыпынак – гарадская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – плоска. Прыпынак – плоска. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – вуліца Серафіма Сароўскага.
Припынак вуліца Серафіма Сароўскага. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припынак Сасновая. Припынак Сасновая. Наступны припынак Інвалюкс. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынок Інвалюкс. Припынок Інвалюкс. Наступный припынок вулица Пролесковая. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынок вулица Пролесковая. Припынок вулица Пролесковая. Наступный припынок Черни магазин. Двери зачиняются. Осторожно. Припынок Черни магазин. Наступный припынок осторожно. Двери зачиняются. Наступный припынок Черни. Припынок Концевы. Припынок. Подрыхтуйте проездные документы для контролю. Выход будет проводиться праз передние двери.